Унікальныя тэхнікі вышыўкі, у тым ліку старажытныя славянскую, кітайскую і японскую, прадставілі сучасныя гродзенскія майстрыхі на выставе ў музеі гісторыі гарадніцы. Утрымлівае экспазіцыі выключна гродзенскае мастацкае вынаходніцтва, унікальную тэхніку шматслойнай вышыўкі. Усяго ў рамках адмысловага музейнага праекту прадстаўлена звыш 50 работ. На думку экспертаў, апошнія 25 год вышыўка перажывае сапраўдны бум. У гэтага віду мастацтва з'явілася ўсё большая колькасць паслядоўнікаў. Прычым развіваецца не толькі шырока распаўсюджаная так званая вышыўка па схемах, але і старажытныя тэхнікі. Менавіта пра такія рэдкія стылі і прызвана расказаць выстава ў музеі гісторыі гарадніцы. Пазнаём з гарадзенцаў з майстэрствам таленавітых гродзенскіх майстрых вышывальшчыц. Паказаць, што ў нашым горадзе жывуць і працуюць вельмі таленавітыя жанчыны, якія ў традыцыйным жыцці з'яўляюцца проста маці, жонкамі. Але тым не менш, не гледзячы на свае сямейныя абавязкі, яны таксама і знаходзяць час на творчасць. Ось які ўвідзе захаплення вышыўкай у розных тэхніках. Традыцыйны балгарскі крыж, сцебляністае шво, вышыўка стужкамі, машынная гладзь, тэхніка шматслойнай вышыўкі. Апошняя выключана гродзенскае вынаходніцтва. Яго аўтар Алеўціна Кавалеўская. Калісьці намаганнямі жанчыны была створана народная студыя, дзе яна перадавала свае ўменні вучаніцам, многія з якіх сярод аўтараў выставы.